Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Дыпламат Валерый Кавалеўскі стаў прадстаўніком Святланы Ціханаўскай па міжнародных справах. Калі паглядзець на графік міжнародных сустрэч Святланы Ціханаўскай на самым высокім узроўні, стварэнне яе офісам адпаведнай структуры, што будзе займацца міжнароднай павесткай, выглядае цалкам натуральным і лагічным. Але чым канкрэтна ў якасці прадстаўніка па міжнародных пытаннях будзе займацца прафесійны дыпламат Валерый Кавалеўскі, які вынік мае дыпламатычная дзейнасць Святланы Ціханаўскай? Увогуле пра ўсё міжнароднае мы зараз і пагаворым. З намі на сувязі сам прадстаўнік па міжнародных справах Святланы Ціханаўскай Валерый Кавалеўскі. Добрый день, спадар Валерый. Добрый день, спадар Дмитрий. Спадар Валерый, давайте пачнем вот з такога пытання. Я загаловак да нашага анонса даў такі там, маўляў, Ціханаўская фармуе сваё міністэрства замежных спраў, але потым убачыў у пэўных там тэлеграм-каналах, што вас фактычна ўжо так і называюць міністрам замежных спраў Святланы Ціханаўскай. Так ці адпавядае ўсё ж такі ваша пасада, ну так можна, можа быць, параўноўваць з міністрам замежных спраў? У пэўным сэнсе гэтае параўнанне карэктнае, таму што ёсць, можна так сказаць, офіс Святланы Ціханаўскай і яе дарадца Франак Вячорка, які разам са Святланай выпрацоўвае знешнюю палітыку, фармулюе прыярытэты гэтай знешняй палітыкі. Той кабінет, які створаны Святланай з 9 прадстаўнікоў, у тым ліку ўключае прадстаўніка па міжнародных пытаннях, гэта та пасада, якую я зараз займаю, і менавіта з гэтай пасады мы імплементуем, выконваем тыя дамоўленасці, якія былі дасягнутыя Святланай, ці якія яшчэ будуць дасягнутыя. Таксама такое, можа быць, тэхнічнае пытанне. Скажыце, а хто у вас з вас галаўнейшы, вы ці Франак Вячорка? Мы дамовіліся пра тое, што мы так не праводзім такія параўнанні, што мы знаходзімся на прыкладна адным узроўні. Ну, гэта так, па-сяброўску мы прыйшлі да такого разумення, таму мы тут нічым не мераемся. Але ўсё ж таки цікава, калі вот вы кажаце, што цалкам, ну, можа, прымальна такое называць вас фактычна міністрам замежных спраў, то той же самы Вячорка, які дарадца па міжнародных справах, ён з якой пасадай параўнальны? Я думаю, што карэктна будзе ўсё ж такі ўжываць тую пасаду, якую мы ўжо ведаем, прадстаўнік па міжнародных справах, а не міністр замежных спраў, таму што міністр азначае, што ёсць міністэрства, ёсць пэўны калектыў, выбудаваная сістэма, працэдуры і гэтак далей. Тут каманда зараз у Святланы Ціханаўскай і офіс, і гэты кабінет, гэта досыць гарызантальная структура. Усё вельмі блізка, усё вельмі кампактна. Мы знаходзімся побач адзін з адным, няма ніякай адлегласці, ні адлегласці іерархічнай, ні адлегласці фізічнай. Таму мы зараз нацелены на тое, каб эфектыўна вырашаць тыя справы, якія стаяць, выконваць той парадак дня, які сфармуляваны Святланай. Да нейкіх іерархічных момантаў яшчэ справа не дайшла, і я не думаю, што яна хутка дойдзе да гэтага. Але от калі паглядзець на колькасць сустрэч міжнародных, якія былі і якія запланаваныя нават на бліжэйшы час Святланы Ціханаўскай, то ну, лагічна меркаваць, што от гэты накірунак міжнароднае супрацоўніцтва, ён вельмі такі шырокі, і аднаму чалавеку ці нават двум чалавекам весці гэты накірунак, ну, досыць складана. Ну, лагічна меркаваць, што у вас павінен быць, ну, назовем гэта звыклымі тэрмінамі, нейкі аддзел, нейкія падначаленыя. Атрымліваецца, што іх няма у вас? Так, абсолютно. Ёсць людзі, ёсць каманда, якая працуе над выкананнем парадку дня па міжнародных пытаннях. Гэта не вельмі вялікая каманда, яна досыць дынамічная, падключаем іншых людзей. Я думаю, што гэта каманда будзе працягваць расці, таму што тое, што зроблена офісам Святланы Ціханаўскай са жніўня, гэта вельмі значныя дасягненні, гэта шмат дамоўленасцяў, гэта вельмі шырокі
шырокае кола кантактаў, і яно працягвае расці з кожным візітам, з кожнай сустрэчай, якія часам адбываюцца і асабіста, а часам яны праходзяць в онлайне. Дык вось, гэта кола дамоўленасці яно працягвае расці, і іх трэба імплементаваць, трэба выконваць, пераводзіць іх у практычную плоскасць, і гэта тое, што з'яўляецца маёй галоўнай функцыяй. Асабістае пытанне можна да вас. Скажыце, ўсё ж такі вы працавалі ў Злучаных Штатах, працавалі ў вельмі сур'ёзнай структуры, Сусветны банк. І як так сталася? Што вас прымусіла пакінуць працу там? Я так разумею, што працу досыць прыбытковую і такую паважную, каб пайсці на даволі няпэўную пасаду на офіс Светланы Ціханаўскай. Так, сапраўды, гэта рызыка, это прафесійная рызыка ў пэўным сэнсе, пакінуць месца ў Сусветным банку, тое месца, якое прыносіла досыць неблагія грошы, і разам з тым прафесійна мог добра развівацца. Тут ёсць рызыка, але два асноўных моманты, якія мяне падштурхнулі да такого рашэння, можа нават тры. Па-першае, мы гаворым пра Светлану Ціханаўскую, якая показала выдатныя вынікі на прэзідэнцкіх выбарах 9 жніўня 2020 года. Яна заваявала давер, заваявала падтрымку беларусаў. Мы гэта бачылі і падчас выбараў, і пасля выбараў. Тое, як беларусы рэагуюць на Светлану, як яны яе працягваюць падтрымліваць. Другі момант — гэта прафесійны. Тое, што гэта вельмі складаная задача на сённяшні дзень. Тыя пытанні, якія ставяцца Светланай Ціханаўскай, якія стаяць перад дэмакратычнай Беларусю, гэта ўсё вельмі сур'ёзна, і ў гэтых умовах можна прымяніць увесь свой арсенал тых ведаў, жыццёвага досведу, прафесійнага досведу, які я накапіў. Ну і трэцяе, гэта, безумоўна, моя ўласная зацікаўленасць у тым, каб паспрыяць пераменам у Беларусі, каб зрабіць усё, каб урэшце Беларусь выйшла з гэтага тупіка, з гэтага піке, можна сказаць, якім мы знаходзімся ўжо вельмі давно. І гэта мой шанец зрабіць штосьці для Беларусі, і я такі шанец не мог упусціць. Тым не менш, я думаю, што для вас не сакрэт, як для чалавека дасведчанага, што мала хто паверыць у тое, што гэта такія людзі, як вы, іншыя людзі ў офісе Светланы Ціханаўскай, што яны нібыта пайшлі туды такімі валанцёрамі. І мы ж ведаем пра тое, што па меркаваннях таго боку на пратэсты людзі выходзяць за $20 там, ці за колькі там, за 40 рублёў, за 60 рублёў, так, папярэдні міністр унутраных спраў казаў, 60 рублёў дзяўчатам, 40 рублёў хлопцам. І адпаведна будуць зараз казаць, конечно, пагналіся там за доўгім доларам, і таму пайшлі да Ціханаўскай. Толькі я хацеў штосьці такім чынам сфармуляваць сваё пытанне да вас, як першы ж камент да нашай з вами размовы ад Наталі Алефер з аватаркай, на якой чырвона-зялёны сцяжок, што шмат пра што сведчыць, якая пытаецца, а зарплату яму хто плаціць будзе? Ну так вось і пытанне да вас ўсё ж такі меркантыльнае. Заробак ёсць? Ну, па-першае, я пачну з таго, ці плацяць на маршах, ці плацяць на пратэстах. Я ўдзельнічаў мінімум у 10 пратэстах, у пратэсных маршах, ну і таксама ў больш дробных акцыях у Менску, па Беларусі, якія былі там і дваравыя, і нават з акна сваёй кватэры на пераклічках штовечаровых. Ніколі я не бачыў, каб камусьці хтосьці плаціў, і мне таксама ніхто ніколі не прапановаў. Дарэчы, як і увогуле на ўсіх пратэсных апазіцыйных акцыях з 96-го года, дзе я ўдзельнічаў, ніколі я не быў сведкам такога, і ніхто мне не прапановаў. А што датычыцца гэтай працы, то фінансавыя меркаванні, разлікі ніколі не былі у цэнтры маіх развагаў пра гэтую прапанову. Кампенсацыя ёсць, але яна ні ў якім разе не можа быць параўнаная з той зарплатай, якую я атрымліваў у Сусветным банку.
Ну так, мне, в прынцыпе, как бы дзіўна, конечно, калі такія пытанні задаюць, вось, например, Валеры Кавалеўскаму, які працаваў у Сусветным банку і меў добры заробак. Ці, да прыкладу, Максу Багрыцову, які быў віцэ-прэзідэнтам IT-кампаніі ЕПАМ, а зараз вось займаецца тым, чым ён займаецца ў коаардынацыйным савеце. І, типа, колькі вам плацяць? Да, тут, конечно, дзіўнае пытанне да такіх людзей. Тым не менш, давайте да міжнароднай повесткі. Скажите мне, вот як дыпламат, як вы ацэньваеце і ці можна параўноўваць узровень сустрэчы, якія мае Светлана Ціхановская і якія мае афіцыйны Мінск сёння? На вялікі жаль, не. Я маю на увазе на вялікі жаль, таму што знешняя палітыка Беларусі на сённяшні дзень спыненая, афіцыйная знешняя палітыка Беларусі не існуе. Фактычна дзейнасць МЗС сёння зводзіцца толькі да таго, каб адбівацца ад нейкай крытыкі, увесь парадак дня просто замарожаны. Няма ніякіх ні кантактаў, ні візітаў, ні ў той бок, ні ў наш бок ніхто не прыязджае. Калі параўноўваць сітуацыю ў офісе Светланы Ціхановскай, то это вельмі і вельмі дынамічнае асяроддзе, дзе праводзіцца штодзённа дзесяткі сустрэч на розных узроўнях і на высокім узроўні самой Светланы Ціхановскай і на працоўных узроўнях. Тыя кантакты, тыя ліставанні, камунікацыі, якія адбываюцца, ім можна было пазайздросціць самому МЗС і нават адміністрацыі прэзідэнта. Але калі браць по вялікаму рахунку, вельмі прыемна, канешне, калі цябе прымае і сустрэчы з табой хочуць лідары краін, прэзідэнты, прэм'еры і гэтак далей. Калі ты з імі сустракаешся, пра нешта дамаўляешся. Але гэтыя дамоўленасці, вот тут да вас ізноўку ўсё ж таки як да дасведчанага дыпламата пытанне, гэтыя дамоўленасці, якую вагу маюць? Это сур'ёзная вага. Перш за ўсё, яны адбываюцца на самым высокім узроўні, і гэта ўжо апрыёры дадае ім вагу і важнасць. Але разам з тым мы рэалісты, мы павінны разумець, што тое, што дэкларавана на гэтых сустрэчах, гэта яшчэ не канец, гэта толькі пачатак справы. Вельмі важна гэтыя дэкларацыі канвертаваць у канкрэтныя справы, у канкрэтныя дамоўленасці, і тое, што могуць зрабіць для нас іншыя краіны, якім чынам яны могуць дапамагчы выкананню парадку дня. Гэта ўсё залежыць ад нас і толькі ад нас. Менавіта таму і запрасілі мяне далучыцца да гэтай каманды, каб умацаваць гэты кірунак, міжнародны кірунак у Светланы Ціхановскай, каб мы маглі мець больш нейкай аддачы, практычнай аддачы ад усіх гэтых дамоўленасцяў. Ну вот, калі браць ўсё ж таки практычную цікаўнасць офіса Светланы Ціхановскай да вас, вот Валерия Кавалеўскага, які працаваў у Сусветным банку. Што вы можете прынесці? Якія кантакты маеце? На якім узроўні? То есть, вот, якое будзе, як это казаць, так утрыруючы, КПД ад вашай працы і вашай прысутнасці ў офісе? Бадай, што самае галоўнае, гэта мой практычны досвед, моя праца у беларускай дыпламатычнай службе на працягу 8 гадоў. Я працаваў у МЗС Беларусі, і гэта тое, чаго не было ў офісе Светланы Ціхановскай да майго прыходу. Ёсць сур'ёзныя рэсурсы з ліку былых дыпламатаў беларускіх, якія пакінулі МЗС за мінулы час і ў ранейшыя гады. Не магу параўнаць, безумоўна, свае кантакты з тымі кантактамі, якія напрацаваны за такі кароткі час Светланы Ціхановскай, тое, з кім яна сустракалася, з кім яна мае вельмі добрыя, шчыльныя дачыненні. За гэты час мала каму можна ў Беларусі расказаць пра такое. Таму так, я на гэты час я карыстаюся напрацоўкамі Светланы Ціхановскай і яе офіса. Не, я вот думаў чамусьці ўсё ж таки, што у вас ёсць такія шыкоўныя кантакты, бо ўсё ж такі чалавечы фактар і асабістае знаёмства яны шмат маюць, як у штодзённым жыцці, так і ў палітыцы ды і ў бізнесе. І таму калі вот у Валерыя Кавалеўскага ёсць там сувязі, там, ну, груба кажучы, там у Сусветным банку, то ўжо там іншае будзе стаўленне, іншыя магчымасці, чым бы такіх знаёмстваў і сувязяў не было.
Ну, я могу сказаць, што кантакты гэта штука такая нестабільная, бо людзей, якіх мы ведаем сёння, заўтра яны могуць там ужо не працаваць, але вельмі важна і карысна ведаць кантэкст, вельмі важна ведаць культуру, прыняцце рашэнняў, камунікацыі ў тых ці іншых месцах. Гэта можа быць і краінавы кантэкст, культура нейкая, ці арганізацыйная, карпаратыўная культура, скажем, гэта можа быць Сусветны банк, ці это можа быць Дзярждэпартамент, ці Кангрэс Злучаных Штатаў. Гэта ўсё такія субкультуры, дзе трэба умець арыентавацца, трэба знаходзіць агульную мову з тымі людзьмі, якія там працуюць. Таму кантакты, на жаль, яны не застаюцца навечна. Людзі мяняюцца, людзі сыходзяць, прыходзяць, але разуменне кантэксту, разуменне культуры, яно заўсёды дапамагае. Ну так, веданне, у якія дзверы там трэба ісці і каму аддаваць пэўную там паперку, маецца на ўвазе там дакумент, а не якую-нибудь іншую. Гэта таксама вельмі важна, бо у нас тут можа быць робіцца так, а там зусім па-іншаму, і калі мы будзем рабіць па-свайму па-беларуску, то дзе-нибудь там якой-нибудь ЗША нас могуць не зразумець і адразу даць, як кажуць, адварот-паварот. Але калі ўжо загаварылі пра ЗША, тут шмат было такога узбуджэння, калі прайшла інфармацыя, што Святлану Ціхановскую запрасілі на інаўгурацыю Байдена, новага прэзідэнта Злучаных Штатаў. Ну, праўда, выглядае, што не зусім на інаўгурацыю, але ўсё ж такі, што гэта будзе за візіт і якія яго мэты і магчымасці, перспектывы? Сапраўды пытанне з інаўгурацыяй трохі было такое сканфужанае, некае адбылося непаразуменне, але тым не менш зараз гэты візіт плануецца, ён плануецца якраз на тыя даты, якія будуць прылягаць да дня інаўгурацыі, прыкладна з 18 по 24 студзеня. Сама праграма яшчэ удакладняецца, прапрацоўваецца, і я думаю, што яна будзе больш такая зразумелая на працягу наступных тыдняў. Пакуль што яшчэ зарана казаць пра тое, на якім узроўні будуць праходзіць сустрэчы і дзе яны будуць адбывацца, ці толькі ў Вашынгтоне, ці, магчыма, у нейкіх іншых гарадах. Было б цалкам натуральна, каб Джо Байден сустрэўся са Святланай Ціхановскай, ведаючы яго інтарэс да Беларусі, разуменне сітуацыі ў Беларусі. Ён выпускаў такія досыць моцныя заявы на працягу прэзідэнцкай кампаніі, дзе ён дэманстраваў добрае валоданне сітуацыі, ён добра праінфармаваны, і у яго такое цэльнае разуменне таго, што трэба рабіць, як трэба падыходзіць да сітуацыі ў Беларусі і якім чынам дапамагаць беларусам. Дарэчы, паколькі вы шмат гадоў працавалі ў ЗША і ведаеце і палітычны кантэкст, і ведаеце стаўленне Байдена і яго партыі да пазіцыю партыі і ўсяго гэтага, мы шмат разважаем пра тое, што наколькі ЗША, пазіцыя ЗША можа паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, на афіцыйны Мінск. Ваши прогнозы, як зменіцца, можа змяніцца пазіцыя ЗША адносна Беларусі, чаго чакаць? Я думаю, што палітыка Джо Байдена, увогуле знешняя палітыка, не толькі ў дачыненні да Беларусі, яна будзе будавацца не толькі на нейкіх прагматычных меркаваннях, але таксама і на каштоўнасных, на прынцыпах, прыярытэты правоў чалавека і дэмакратыі для Злучаных Штатаў заўсёды былі вельмі важныя. Зноў жа, мы бачылі па заявах, па адносінах, па стаўленню Байдена да беларускага пытання, бачылі, што гэта будзе, калі не прыярытэтам, то гэта будзе важным пытаннем для адміністрацыі Байдена. Што яшчэ дадасць важнасці і важкасці да беларускай праблематыкі, гэта той законапраект, які зараз разглядаецца ў Кангрэсе Злучаных Штатаў, акт аб дэмакратыі, правах чалавека і суверэнітэце Беларусі. Гэта стане такім важным падмуркам для амерыканскай палітыкі ў дачыненні да Беларусі. Гэта ўжо будзе 4-й раз, калі гэты закон будзе прымацца ў Злучаных Штатах, і важна азначыць у гэтай сувязі тое, што ў Злучаных Штатах заўсёды, у Кангрэсе Злучаных Штатаў асаблівасці, заўсёды быў кансэнсус па сітуацыі ў Беларусі, па асобе самога Лукашэнка. І дэмакраты, і рэспубліканцы бачаць сітуацыі амаль што аднолькава і ведаюць, як да гэтага падыходзіць. Могуць быць тактычныя нейкія разыходжанні, і таксама важна разумець, што выканаўчая ўлада ўсё ж такі валодае прэрагатывай
вызначэння знешняй палітыкі і яе рэалізацыі. Але тым не менш вось такі двухпартыйны кансенсус па беларускім пытанні у Злучаных Штатах захоўваецца і да гэтага часу, і я думаю, працягне захоўвацца і пасля прыхода Джо Байдена. Спадар Валер, я ведаю вашу пазіцыю наконт незалежнасці, суверэнітэта Беларусі. Увогуле ведаю вас як сапраўднага такога самаадданага беларуса і ну і ўсё гэта вы гэта прадэманстравалі цудоўна падчас нашай размовы у межах праграмы Ідэя X, калі фармулявалі сваю нацыянальную ідэю. З гэтага я хацеў бы перайсці ваше бачанне, сітуацыя, адносіны і будучыя адносіны з Расіяй. Якія яны вам бачацца? Шмат хто крытыкуе тую ж самую Святлану Ціхановскую, бо яна, маўляў, ніяк не вызначыцца са сваёй пазіцыяй стаўлення адносна Расіі. Ваше бачанне? Ну, Расія будзе нашым партнёрам, нашым суседам заўсёды. У нашых інтарэсах, у інтарэсах Беларусі гэтыя адносіны прывесці ў парадак. За годы прэзідэнцтва Лукашэнкі, нягледзячы на тое, што гэтыя адносіны вельмі важныя і цэнтральныя, вельмі шмат непаразуменняў, вельмі шмат мутнага, вельмі шмат незразумелага для беларускіх народаў, і ёсць нейкія пытанні, на якія мы ніяк не можам знайсці адказ. Напрыклад, якая цана на нафту, якую мы купляем у Расіі, як яна фармуецца, хто з гэта зарабляе, мы гэта ўсё не ведаем. Я думаю, што з Расіяй мы можам працаваць, мы можам супрацоўнічаць, мы можам будаваць эканамічныя, гандлёвыя, інвестыцыйныя, тэхнічныя, сацыяльныя сувязі, і яны могуць прыносіць вельмі шмат карысці для абедзвюх краін, і такім чынам, каб гэта не пераводзілася, не канвертавалася абавязкова у такі палітычны ўплыў, на які сёння Расія можа разлічваць кожны дзень, калі фактычна Беларусь знаходзіцца пад сур'ёзным кантролем Расіі, і тыя дзеянні, тыя рашэнні, якія прымаюцца адміністрацыяй Лукашенка, не заўсёды зразумела, на чым яны базуюцца: на нацыянальных інтарэсах, на асабістых інтарэсах Лукашэнкі, ці ўсё ж такі на інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Добра, я пастаўлю пытанне крыху інакш. Ваше бачанне будучыні дамовы аб саюзнай дзяржаве? Я думаю, што гэтыя многія дамоўленасці з Расіяй яны будуць пераглядацца менавіта з пункту гледжання таго, каб рацыяналізаваць іх, каб яны сталі больш зразумелымі і празрыстымі. Ёсць немала аб'яднанняў інтэграцыйных паміж Беларусю і Расіяй. Не ўсе яны працуюць, пра некаторыя з іх увогуле забываюцца. Што там было, пра што дамаўляліся, яны перакрэсліваюцца іншымі дамоўленасцямі. Таму пэўная рэвізія будзе патрэбная і для Беларусі, і для Расіі. Менавіта з той мэтай, каб навесці парадак і каб гэтая сістэма двухбаковых дачыненняў яна служыла народам абедзвюх краін. Цікавы яшчэ адзін накірунак, але я тут да такога актуальнага пытання. Учора былі адкрытыя народныя амбасады Беларусі ў іншых краінах. Першая была адчыненая ў Вільні. Які статус у гэтых амбасадаў? Што яны, у прынцыпе, могуць вырашаць? Ці гэта так вот чисто номінальная нейкая такая структура, ці ўсё ж такі ёсць у іх нейкія паўнаважанні? Увогуле мы паглядзім на то, як рэагавала дыяспара, беларуская дыяспара па ўсім свеце за гэты год на падзею Беларусі, то мы бачым гэты такі уздым актыўнасці, зацікаўленасці ў Беларусі, у жаданне удзельнічаць у гэтых справах, дапамагаць у гэтых справах. Безумоўна, інтарэсы Беларусі ва ўсім свеце прадстаўлены няроўна, менавіта таму, што беларуская знешняя палітыка вельмі часта кіруецца не нацыянальнымі інтарэсамі, а нейкімі асабістымі ці сітуатыўнымі такімі прыярытэтамі. Народныя амбасады, безумоўна, стануць той формай, праз якую беларусы, якія жывуць у іншых краінах, беларуская дыяспара, змогуць садзейнічаць інтарэсам Беларусі. Шмат што можа залежыць ад таго,
ад кожнай краіны. Дзесьці гэта могуць быць прафесійныя арганізацыі, дзесьці яны могуць быць напрафесійныя арганізацыі. Безумоўна, што гэта не будуць дыпламатычныя прадстаўніцтвы, бо яны могуць належаць, такі статус можа належаць толькі дзяржаўным арганізацыям, але тым не менш народныя амбасады могуць рабіць вельмі шмат для прасоўвання беларускіх інтарэсаў і ў эканоміцы, і ў палітыцы, і ў культуры. Пытанне ад Андрэя Сушко. Прывітанне, Андрэй, дзякуй за пытанне. Я вам працытую пытанне на мове арыгінала, каб не было ніякіх, паколькі хутка буду перакладаць, могуць быць нейкія недосконалости. Может быть сложный вопрос, но стоит ли вопрос в перспективе непризнания субъектности посольств МИД в других странах? Как партнеры в ЕС, например, относятся к этому вопросу? Может, вы знаете, как сейчас происходят контакты? Мой адказ будзе такі, што такое пытанне мы не ставім, да такой мэты мы не імкнемся. Гэта адбываецца натуральным чынам, вось гэта абмежаванне на, скажем так, на палітычныя кантакты з Лукашэнкам, якое многія заходнія дзяржавы зараз ввялі, яно працуе. Гэта, безумоўна, пакідае многія беларускія амбасады задушкамі палітычнага працэсу і вельмі звужае прастору для дыпламатычнага маневру і для дыпламатычнай працы. Казаць пра тое, каб пазбавіць беларускія замежныя прадстаўніцтвы дыпламатычнага статуса, не, такой працы зараз не вядзецца. Зразумела. Ну да, вот я не дачытаў, Андрэй яшчэ віншаваў вас з новай пасадай. Відаць, хоча завесці сяброўства з будучым міністрам замежных спраў Беларусі. Такім чынам. Да, добра, дзякуй. Яшчэ адзін момант хацеў у вас удакладніць. Украінскі накірунак. Вядома, што і ад украінскія палітыкі, і нават Зеленскі, по-мойму, ці не Зеленскі, а міністр замежных спраў Украіны сказаў пра тое, што кантактаў асаблівых з офісам Ціхановскай у іх не будзе, а ўсё з-за таго, што невызначаная пазіцыя як адносна Крыма, так і адносна Расіі. Расійскае пытанне мы ўжо з вами закраналі, але тым не менш. Як будете працаваць на гэтым украінскім накірунку? Ну, такая селектыўнасць трохі здзіўляе, таму што ўсё ж такі Украіна супрацоўнічае эфектыўна і вельмі актыўна з тымі краінамі, якія падтрымліваюць сувязі з Расіяй, маюць дыпламатычныя сувязі з Расіяй і сустракаюцца з расійскім кіраўніцтвам на самым высокім узроўні. Акрамя таго, і сама беларуская адміністрацыя Лукашэнкі не да канца вызначылася з крымскім пытаннем ці з донбасскім пытаннем. Тым не менш, гэта не замінала Зеленскаму сустракацца з Лукашэнкам і падтрымліваць досыць нармальныя дыпламатычныя стасункі. Тым не менш, нам вельмі важна развіваць адносіны з Украінам. Гэта справа будзе працягвацца. Да сённяшняга дня вельмі шмат спраў было у кантактах з еўрапейскім звязам, са Злучанымі Штатамі, але Украіна, безумоўна, будзе нашым прыярытэтам, і мы абавязкова будзем развіваць гэты кірунак. Ну, развіваць якім чынам? Вот вы звяртаецеся там да міністра замежных спраў Украіны, ну, ці просто ў Міністэрства замежных спраў, ці, скажем, там да палітыкаў вядомых, там у Вярхоўную Раду, і кажаце, там, давайте зладзім сустрэчу. Ну, да прыкладу, я просто фантазую, а яны вам кажуць, чый Крым? І што далей? Для нас вельмі важна той парадак дня, які мы вызначылі для ўсіх астатніх краін. Гэта не толькі Украіна, ці Злучаныя Штаты, ці Літва. Мы гаворым сёння пра сітуацыю ў Беларусі. Той парадак дня, які вызначаны Святланай Ціхановскай, перш за ўсё стаіць у тым, каб спыніць гвалт супраць мірнага пратэсту ў Беларусі, калі людзі выказваюць свае палітычныя меркаванні згодна са сваімі канстытуцыйнымі правамі, і калі супраць іх ужываецца гэты гвалт, беззаконне, то гэта трэба спыніць. Гэта можна спыніць праз унутранае супраціўленне, але ў законных рамках, зразумелая справа, але разам з тым міжнародная супольнасць можа дапамагчы ў гэтай справе тым, што
солідарна выказвацца па сітуацыі Беларусі, адмаўляць Лукашэнку у прызнанні яго легітымнасці як прэзідэнта, абмяжоўваць кантакты з ім і таксама ўводзіць нейкія пэўныя захады практычныя. Гэта можа быць і індывідуальныя санкцыі, візавыя санкцыі, гэта могуць быць і такія нацэленыя эканамічныя санкцыі супраць тых прадпрыемстваў, якія падтрымліваюць Лукашэнку на гэтым этапе. Пытанне санкцый сапраўды вельмі важнае. Колькі гадоў санкцыі ў дачыненні да Беларусі былі, але ну я б не сказаў, і са мной пагоіцца шмат хто з экспертаў, аналітыкаў, што гэтыя санкцыі спрацавалі так, як хацелася б, як яны задумваліся. Зараз вось ізноў санкцыі кажуць пра тое, што вот будзем там новыя, там нешта яшчэ прыдумляць. Афіцыйны Мінск сцвярджае, што як яны любяць казаць, нас не накланят гэтымі санкцыямі, нават пагражаюць санкцыямі ў адказ. Санкцыі раней былі нейкія не такія, неправільныя там ці там недасканалыя, і ўвогуле ці спрацоўваюць яны, вот калі браць ўсё ж такі практыку міжнародную. Так, безумоўна, санкцыі працуюць. Гэта не той інструмент, які заўсёды прыводзіць да адназначнага выніку. І перш за ўсё, якая задача ў санкцый? Гэта паўплываць на паводзіны ўрада, супраць якога ўводзяцца санкцыі. Але тым не менш справа складаная, бо кожная краіна не застаецца ізаляванай, ёсць свае рэсурсы, знаходзяцца свае саюзнікі, якія дапамагаюць краінам выходзіць з такіх сітуацый. Што датычыцца Беларусі, то заўсёды ёсць Расія, якая дапамагае рэсурсамі, якая дапамагае і палітычна, і фінансава, дапамагала да гэтага часу. Тым не менш былі спробы ўвесці санкцыі, якія апынуліся досыць удалымі. Мы можам узгадаць санкцыі, якія былі ўведзены пасля 2006 года, калі былі вызвалены некалькі палітвязняў. Пасля 2010 года таксама былі ўведзеныя санкцыі, якія таксама прымусілі ўлады выпускаць палітзняволеных. І хоць гэта былі такія досыць сімвалічныя захады, і гэта не прывяло да сістэмных перабудоў у беларускай дзяржаўнай сістэме, але тым не менш санкцыі свайго дасягнулі. Іншая справа таксама заключаецца ў тым, ці здаволяцца краіны, якія ўводзяць санкцыямі, тымі мэтамі, якія яны задэкларавалі на самым пачатку ўвядзення санкцый. Бо, безумоўна, калі санкцыі вводзяцца, то ставяцца даволі высокія мэты, каб прывесці Беларусь да дэмакратыі, каб прымусіць улады правесці нейкія сістэмныя змены, каб ўсё ж такі сістэма была кіравання больш дэмакратычнай. Але вельмі часта яны задавольваюцца такімі напаўмерамі, кшталту выпусціць палітзняволеных, ці там правесці выбары і прызначыць некалькіх уручную падобраных людзей у парламент, напрыклад. Ці проста не збіваць, ці проста не караць, не кідаць у турмы журналістаў. І гэта ўжо вельмі часта прадаецца беларускай дыпламатычнай службай як такое значнае дэмакратычнае дасягненне, лібералізацыя ў ва ўнутранай сітуацыі. На вялікі жаль, часам заходнія краіны, якія ўводзяць санкцыі, задавольваюцца такімі адказамі, напаўадказамі, ці нават чвэрць адказа. Гэта бывае дастаткова. Вы сказалі, да апошняга часу Расія падтрымлівала, а што ўсё, гэтая падтрымка скончылася, час набліжаецца іншы? Ну, падобна да таго, што Расія ўсё ж такі раздумвае. Яны сочаць за сітуацыяй, манітораць сітуацыю, яны не могуць не заўважаць тое, што пратэсты працягваюцца. Яны не могуць не разумець таго, што пратэсты ніколі не былі антырасійскімі, ці яны былі празаходнімі. З самага пачатку гэта быў пратэст, які быў скіраваны выключна на вырашэнне ўнутранай праблематыкі палітычнай. А гэта тое, што беларусы не могуць адкрыта і сумленна выбраць сабе свайго наступнага лідара. У Беларусі няма такого інстытута, як мірная перадача ўлады новаму лідару. І відавочна, што беларусаў больш такая сітуацыя не задавальняе. І таму з самага пачатку мы бачылі, што усе людзі, якія выходзілі на маршы, на пратэсты, яны былі заклапошаны выключна гэтай праблемай. Ніякай геапалітычнай повесткі дня не існавала, не прысутнічала, і я думаю, што ў Расіі таксама аддаюць сабе, разумеюць, што гэтая
гэта сітуацыя выключна тычыцца унутрыпалітычнай праблематыкі. Дзякуй вялікі. Ну і на заканчэнне я так ведаю, што да Новага года ў Светланы Ціханаўскай павінны быць яшчэ 3 як мінімум міжнародных замежных візіты. Коротка, што за яны? Плануюцца візіты ў Берлін, плануецца візіт таксама ў Брусэль, і на самым прыканцы года перад калядамі каталіцкімі будзе яшчэ візіт у Іспанію. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз віншую вас з прызначэннем, як сказаў Андрэй Сушко, на новую пасаду, хаця не ведаю, пасада гэта ўсё ж такі ці не пасада, але тым не менш мае вам віншаванні. Дзякуй вялікі за размову і спадзяюся, будзем на сувязі не апошні раз сустракаемся і гаворым. Дзякуй вялікі. Валерый Кавалеўскі, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. Дякую. Бывайце здаровы.